Ехаў дзедка на кірмаш. З ім на возе баба. Конік, з выгляду дарма, дык цягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як суседзі кажуць. Баба ж тая 7 пудоў, сама меней важыць. Пад узгорак або ў гразь конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, сидячы на возе. Што ж, коню 2 гадок, дык яна забілы, дык нагамі ў перадок, пхне, як мае сілы. Кінь, дурная, бо зганю. Дзед тут бабе кажа: ты паможаш так коню, як хваробе кашель. Ах ты ж ёлупень стары, баба дзеда лая. Стой же ты тут, хоць з гры, мне бяда малая. Потым гоп яна з калёс, села ля дарогі. А коня як чорт панёс, дзе ўзяліся і ногі. Ва ўстановах часам ёсць вось такія ж бабы. Здаецца, і робяць яны штось, але справы слабы. Ды такая не ўцячэ, скажам ёй нарэшце. Мо без вас было б лягчэй, паспрабуйце злезці.